Ад вечных гісторый і нацыянальных скарбаў да кніжных навінак і літаратурных падзей. У праекце «Кнігасвет» на канале «Культура». Вітаю, шаноўныя слухачы. Май не самы спрыяльны месяц для чытання, хіба толькі які каляндар садавода-агародніка, але наперадзе школьныя і студэнцкія канікулы, а таксама адпускі. Самы час запланаваць знаёмства з новымі кніжкамі. Для школьнікаў класіка ці сучасныя фэнтэзі, для дарослых дэтэктывы, каб адпачыць ад працоўных задач. Сігнальны экзэмпляр. Яшчэ адна кніга, падрыхтаваная ў стенах Акадэміі навук, зборнік казак ішоў бай па сцяне. Гэта кароценькія гісторыі для чытача 6+, які апрацаваў Юрый Пацюпа, старшы навуковы супрацоўнік Цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры. Ён таксама паэт і празаік, літаратурны крытык і мовазнаўца. Цяпер яшчэ і казачнік. Для мяне пісаць гэта не першыня, але вось народных тэкстаў, каб апрацоўваць, перарабляць створаныя іншымі і надаваць нейкі свой стылёвы кшталт, гэта ўпершыню такое. Чалавек, калі робіць нейкую кнігу, у яго павінна быць пачуццё меры, пачуццё такту, густу. І улічваючы, што гэтая кніга напісаная для самых маленькіх дзетак, то асаблівых такіх вольнасцяў я сабе не дазваляў. Але з іншага боку, таксама трэба мець на ўвазе, што народная мова, яна вельмі гнуткая, жывая, і страчваць нейкія яе асаблівасці мне таксама не хацелася. Таму я стараўся знайсці нейкі такі баланс. Я думаю, что тут няма абсолютно незразумелых слов. З кантэксту яно вельмі часта бывае зразумелае, але адна справа рабіць навуковыя тэксты, другая справа рабіць для дарослых тэксты мастацкія, трэцяя мастацкія тэксты для дзяцей рабіць. Саму канцэпцыю мы прыдумлялі разам у аддзеле. І гэта толькі першая кніга. Наступная будзе для больш старэйшага ўзросту, для сярэдняга і старэйшага школьнага ўзросту, так мы скажам. І далёка загадваць не хочацца, і павінна быць трэцяя для 18+. Казкі выбіраў я вельмі доўга, старанна, і можна сказаць, што перавярнуў усё, што даступна на сённяшні момант. Фактычна ўсё, што ёсць в нашым аддзеле, што было апублікавана, што было прывезена з архіваў, што збіралася нашымі фалькларыстамі. Можна сказаць, што не было нічога даступнага, чаго не было па маім распараджэнні. На пачатку я разгубіўся такой ступені, што нават не ведаў, з якога канца пачынаць. Вельмі шмат і раіўся з калегамі, з Таццянай Васільевнай Валодзінай і з Аленай Михайловнай Боганевай раіўся, як лепш, што не вельмі важна было іх пачуць думку, але канчатковы выбар быў за мной, мне ніхто не замінаў. Я стараўся, каб былі казкі такія, якія, калі не зусім, то збольшага не друкаваліся ў дзіцячых зборніках. Каб не паўтараўся гэты бясконца адзін той жа рэпертуар. Праўда, мне гэта не зусім удалося вытрымаць, як я кажу, на 2/3 я здолеў абнавіць рэпертуар, а ў нечым там тыя ж самыя сюжэты, але зноў жа з нейкімі сваімі нюансамі. Можа быць, гэта самае складанае было выбраць. Гэта было складаней, чым іх апрацаваць. Безумоўна, што я пакідаў некаторыя дыялектныя словы. Бывае адно і тое ж слова, але яно мае некае сваё адценне. Па-іншаму, можа, суфікс ці канчатак аформлены. Тут былі, скажам, казка запісана Дабравольскім на Смаленшчыне. Я яе ўпершыню змясціў у дзіцячы зборнік, таму што раней гэтая казка не фігуравала ў дзіцячых кнігах, яна называецца «Варлівока». То там была такая рыфма «на назе ў дзіравым сапазе». Я не стаў перапісваць народную рыфму па-іншаму. Я пакінуў слова «сапазе», прытым, што хто будзе наракаць, ён хай мае на ўвазе. Па-руску «сапаге», а не ў «сапазе». Мастачка працавала асобна. Яна была вельмі ўдзячна, вельмі задаволеная, што я нічым не абмяжоўваў яе фантазію. Я лічу, што гэта правільна. Мне нават сама інтрыга была цікавая. А што ж будзе ў выніку? Таму гэта як падарунак. Загадзя не гавораць, што падораць. Здымкі атрымалі такія сімвалічныя, загадкавыя. Не заўсёды яны адназначна прачытваюцца. Тут як бы можна, чытаючы казку, дадумваць сваё, нават, можа быць, таго, чаго ў казцы няма. І гэта я лічу плюс. Ад вечных гісторый і нацыянальных скарбаў да кніжных навінак і літаратурных падзей. У праекце «Кнігасвет» на канале «Культура».